Добрый вечер. У эфире Белсату подсумование и анализ самых важных подеяў и тенденций тыдня. З вами Віталь Цыганкоў. У найбліжэйшую гадзіну мы абмяркуем, ці сапраўды Лукашенко, дасылаючы чыноўнікаў войска, абвясціў схаваную мабілізацыю. Альбо гэта толькі чарговая бессэнсоўная бздура пастарэлага дыктатара. Гостем студыі будзе Павел Латушка. Прааналізуем, чаму сілавікі зноў пачалі пагражаць беларусам за допісы ў сацыяльных сетках і ці не прывядзе гэта да забароны сацсетак. А таксама пагаворым пра сёлетні набор ва ўніверсітэты і даведаемся, чаму беларусы ўжо не жадаюць вучыцца на медыкаў. Што ж, да першай тэмы. На гэтым тыдні ваяўнічая рыторыка Лукашэнкі закранула новую катэгорыю беларусаў, занятых у сельскай гаспадарцы. Кіраўнік дзяржавы запатрабаваў адпраўляць у войска ўсіх, хто не ўмее працаваць, падчас самага сакральнага для ўлады перыяду – уборкі ўраджаю. Так Лукашенко хоча вырашыць праблему недастатковай працоўнай дысцыпліны. Чыноўнікі ўжо кінуліся выконваць даручэння, а кіраўнік НАУ Павел Латушка назвал гэта тэставым запускам схаванай мабілізацыі. Навошта ўзмацняецца мілітарызацыя грамадства, калі Лукашенко пастаянна кажа, што не хоча вайны? І як у апошнія гады ўлады рэфармуюць заканадаўства ў бок паскарэння і павелічэння ахопу выпадкаў мабілізацыі? Пра гэта ў нашым матэрыяле. Пачалася ўборачная, і аграрыі пачулі новыя для сябе пагрозы. На тыдні падчас селектарнай нарады Лукашенко прапанаваў не надзяваць кайданкі на працаўнікоў і чыноўнікаў, што дрэнна працуюць. Маўляў, дэфіцыт кадраў. Замест гэтага. Все, кто не умеет работать, в армию и на южную границу. В лес. Вот там наши ребята, силы специальных операций, по моему приказу рассредоточены по украинской границе. Ужо на наступны дзень функцыянеры прыдумалі і механізм так званых вайскова-выхаваўчых збораў. Паводле кіраўніка адміністрацыі Дмітрыя Крутога спісы кандыдатаў будуць складаць старшыні райвыканкамаў, вайсковыя камісары і кіраўнікі сельгаспрадпрыемстваў. Абяцаюць 2-3 месяцы ў спартанскіх умовах, не зважаючы на ўзрост і стан здароўя. Вот те взяточники, несуны, пьяницы, разгильдяи, лентяи, они по определенному алгоритму будут поступать в распоряжение министра обороны. Они ощутят все прелести военной службы, и если им не так хорошо присутствовать на уборочной кампании, мы им предоставим более комфортные условия в вооруженных силах. Павел Латушка падазрае, што новая ініцыятыва ўладаў не проста спроба навесці парадак, а можа і тэставы запуск схемы схаванай мабілізацыі, дзе менш рызыкі выклікаць паніку і ўзмацніць сацыяльнае напружанне. Варта таксама ўлічваць магчымасць маштабавання гэтай схемы на іншыя сферы. Калі сістэма спрацуе ў сельскай гаспадарцы, такі самы інструмент прыхаванай мабілізацыі можа быць распаўсюджаны і на работнікаў прамысловасці, студэнтаў і іншых. У выніку любая правіннасць можа стаць падставай для накіравання чалавека ў войска. А палітолог Павел Усаў лічыць, што надаваць вялікі сэнс захадам са скіраваннем аграрыя ў армію не варта. І сумняваецца, што чыноўнікі дамогуцца дысцыпліны такімі метадамі. Калі б патрэбна была б мабілізацыя, яе правялі і без гэтых гучных выказванняў. Няхай паспрабуе там 100-200 чалавек загнаць у армію, проста ўзбудзяцца усе сельскія мясцовасці, якія збольшага палітычна абыякавыя. Пры гэтым паскораная мілітарызацыя грамадства ў Беларусі відавочны тренд, пачынаючы з 2022-го, кажа Усаў. У Беларусі дзейнічаюць два накірункі. Гэта так званая тэрытарыяльная абарона і так званая народная міліцыя ці так званае народнае апаўчэнне, якія за мінулыя некалькі месяцаў праводзілі даволі пашыраныя выпрабаванні. Таксама адбываецца рэгулярна штомесяц прызывы так званых рэзервістаў. Апроч гэтага, за апошнія 4 гады ўлады змянілі цэлы шэраг законаў, звязаных з вайсковай службай. Гэтак скарацілі спіс хваробаў, з якімі прызыўнікі лічацца непрыдатнымі для службы. Выключылі некаторыя ступені атлусцення, астмы, блізарукасці і пласкаступнёвасці. Скасавалі адтэрміноўку ад службы для студэнтаў, што вучацца за мяжой. Павялічылі працягласць абавязковых вайсковых збораў для рэзервістаў з 35 да 60 дзён.
Пачалі слаць прызыўнікам СМС-позвы замест папяровых і павысілі штраф за няяўку ў 6 разоў. А мілітарысцкая рыторыка ад Лукашэнкі стала нормай. Никакого, Павел, мирного времени быть не может. Мы готовимся к войне. Літаральна адначасова з тэзісамі пра міралюбнасць і нежаданне вайны. Мы абсолютно против войны. Особенно наши офицеры, наши солдаты, вооруженные силы. Потому что мы знаем, что такое война. Пагроза вайны – гэта вельмі добры механізм для запалохвання насельніцтва, каб яно адчувала сябе непэўна, а адначасова спадзявалася на тое, што сённяшні рэжым і дзяржава ў тым аспекце, у якім яна функцыянуе, яна запэўнівае стабільнасць і аберагае Беларусь ад вайны. На красавіцкай нарадзе пасля праверкі боегатовасці ўзброеных сілаў Лукашенко заявіў, што ў Беларусі пад 100 тысячаў вайскоўцаў, калі ўлічваць не толькі армію, але і сілавікоў. А ў выпадку вайны за кошт мабілізацыі ён разлічвае на 500 000 беларусаў. Марыя Сысой-Белсад. Сёння гость нашай студыі, які я абвясціў, Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення, і мы пагаворым пра гэтыя ўсе апошнія заявы і падзеі. І вы, Павел, в сваіх сацыяльных сетках, даволі так рэзка, я б сказал, рашуча заявілі, што вось гэтыя апошнія дзеянні, выступы Лукашенка азначаюць нейкую схаваную мабілізацыю. А можа быць, гэта все-таки нейкае такое перабольшанне? Можа быць, все-таки гэта занадта гучнае слово, бо мы ведаем, што за гэтыя гады мы шмат бачылі такіх неадэкватных заяў Лукашэнкі, і здавалася, все ўжо там, все на вайну, але потым як бы гэта все змікшыравалася, сканчалася. Чаму зараз вы настолько радыкальна гэта ацэньваеце? Можа, не зусім радыкальна, я ўсё ж такі глядзеў бы гэта па розных накірунках. Па-першае, я прашу прабачэння ў гледачоў, можа, у дзета дах паехаў? Сапраўды, мы бачылі, калі ён прапановаў развернуць ваду ў рэках, якія цякуць ва ўкраіну. Памятаем с вами зімой, калі ён сказаў, што месяц няхай будзе свяціць, а трэба выключыць святло на вуліцах, таму нельга выключаць. На каскі пацягнула. Да, у дзеда дах паехаў. Гэта можа быць інфармацыйная спецаперацыя, прапагандысцкая спецаперацыя, каб паказаць свайму галоўнаму саюзніку ці гаспадару Пуціну, што вось ён ўсё ж такі дзейнічае, і ён стварае тэарэтычную пагрозу для Украіны, бо гэта адпавядае інтарэсам сапраўды Расійскай Федэрацыі, каб сцягваць як мага больш сілаў і сродкаў на межы з Беларусю. І трэці сцэнар – гэта прыхаваная мабілізацыя. Сапраўды гэта даволі дзіўны сцэнар, таму што з аднаго боку я згодны, калі ідзе ўборачная, калі патрэбныя рукі на сяле, і ён сам прызнаецца, дарэчы, падчас гэтай сустрэчы, што яго праблема, што не хапае людзей, а пры гэтым дае загад накіроўваць тых, хто дрэнна працуе, лайдакі, п'яніцы, гэтак далей, на мяжу, каб яны дапамагалі сілам спецыяльных аперацый. Так праблему з ураджаем как бы не вырашыш. Але ўсё ж таки уявіць сабе, аб'явіць мабілізацыю ў Беларусю, каб падтрымаць саюзніка. Гэта выклік, гэта праблема. Бо беларускае грамадства мае агульнанацыянальны кансэнсус. І ён з'явіўся ў 2022 годзе, нягледзячы на тое, што прайшло ўжо больш за 4 гады, гэты агульнанацыянальны кансэнсус існуе да гэтай пары супраць вайны. Мы не хочам ваяваць, і мы не хочам, каб беларуская армія удзельнічала ў вайне. Таму абвясціць мабілізацыю ён не можа. Але сёння, дарэчы, з'явілася інфармацыя Зеленскага, прэзідэнта Украіны, аб тым, што па іх звестках выведкі, бліжэйшым часам адбудзецца мабілізацыя ў Расійскай Федэрацыі. Таму тут супадаюць два гэтых факта. Я думаю, што высновы рабіць можа яшчэ заўчасна. Нам трэба вельмі уважліва глядзець за тым, як будзе развівацца сітуацыя. Але з іншага боку мы разумеем, што гэта парушэнне заканадаўства. Так званай тройкі, старшыня райвыканкама, дырэктар калгасу, саўгасу і ваенкам будуць вырашаць, каго накіраваць у армію, каго не накіроўваць. І зноў-такі абраза беларускага грамадства. Глядзіце, як кажа крутой пра беларусаў. Лайдакі, п'яніцы і гэтак далей. Ён проста абражае. Не той народец. Зноў абражаюць. Мы разумеем, што Лукашенко вайна з Украінай не патрэбная, што гэта яго палітычная смерць, пра гэта кажуць аналітыкі, і вы на гэты конт прыблізна так выказваліся. Як тады можна спалучыць вось гэты факт, што все-таки вы сцвярджаеце, што элементы мабілізацыі ёсць, і адначасова то, што вайна з Украінай яму не патрэбная ніколі? Яму не патрэбна, я з гэтым згодна, і не таму, што ён любіць Украіну ці
украінцаў. Давайте просто з гэтым пагадзімся. Калі б ён паважаў украінскі народ ці дзяржаву Украіны, ён не прадставіў бы тэрыторыю Беларусі для агрэсіі, а сёння не займаўся вытворчасцю зброю, не працавалі гэтыя рэтрансляторы на тэрыторыі Беларусі. Ён робіць шмат дзеля таго, каб рабіць шмат шкодаў для Украіны. Але ён баіцца, ён напалоханы, калі ўсё ж такі Пуцін дацісне яго, а мы бачым некаторыя элементы ціску. Паглядзіце, на мінулым тыдні ён кажа, што мы перайдзем на пілеты і брыкеты. А газ для нас будзе стратэгічным рэсурсам, які як бы трэба захоўваць. Да? Гэта што азначае? Бо не падпісана да гэтай пары дамова о пастаўках газа з Расійскай Федэрацыі. Цана да гэтай пары не акрэслена. Так што Пуцін можа заўсёды выкарыстаць гэты інструмент. Мы бачым, што 11 прадпрыемстваў мяса-малочнай вытворчасці таксама патрапілі ў праблемы з Россельхознадзорам, да? Расійскай Федэрацыі. Гэта тыя інструменты, якія Расія заўсёды выкарыстоўвала супраць Лукашэнка. Яму трэба паказваць, што ён усё ж таки застаецца саюзнікам. І тут ён будзе рабіць усё, каб паказваць Пуціну: я-то ў прынцыпе рыхтуюся, я твой саюзнік, раблю ўсё, што магу. Але з іншага боку, ён таксама і крытыкуе армію. Памятаеце, яшчэ ў красавіку ён праводзіў такую вялікую нараду па выніках гэтай Ой, там праверка была, да, і там і ён нават сказаў, перадавалі, што вынікі ганебныя. не гледзячы на іншых лідараў замежных дзяржаў, я буду адкрыта крытыкаваць армію. Каму ён гэта казаў? Ён казаў гэта не вайсковым, ён казаў Пуціну: паглядзі, наша армія не гатовая ваяваць. І ён гэта будзе дэманстраваць. Таму ён будзе, конечно, спрабаваць яшчэ ухіліцца ад вайны, але не таму, што ён любіць Украіну, таму, што ён разумее, што гэта рызыкі для яго ўлады, бо ёсць агульнанацыянальны кансэнсус супраць вайны. Давайте паслухаем яшчэ одно меркаванне ў нашай размове. Пагроза выслаць войска ўсіх, чыя праца не даспадобы чыноўнікам і кіраўнікам на месцах, гэта спроба рэжыма чарговы раз запалохаць людзей. Так мяркуе палітычны аглядальнік Юрый Драгахруст. Ён адзначае, што ў апошніх заявах войска, якое раней пазіцыянавалася як нешта высакароднае і годнае, паўстае ў выглядзе пакарання. Як у часы прыгоннага права, калі барын мог выслаць селяніна ў рэкруты, адкуль той мог і не вярнуцца. Замысел такі: мы людзей напалохаем, і яны стануць працаваць добра. І тады нам і не давядзецца іх забіраць войска, таму што няма нам ахвоты войска іх забіраць, і вот Хренін іх і не хоча прымаць войска. Але а раптам напалохаем. Тым больш, што, ведаеце, в этом напалоханні как бы ёсць такі как бы другі слой. Все ж бачаць, што вакол адбываецца, што ва ўкраіне адбываецца. І чалавек можа думаць: меня сёння на 2 месяцы забяруць войска. А раптам сітуацыя так складзецца, что я окажусь не на сборах, так сказать, там, бухать партизанам, як звычайно сборы проходят, а в окопе окажусь на фронте. Спадар Павел, што гэта сітуацыя ўвогуле кажа пра правы ўжо незвычайнага чалавека? Мы прызвычаіліся, што ў Беларусі ніякіх правоў чалавека няма, ні да законаў, а пра правы чыноўнікаў. Той факт, што любога з іх Лукашенка можа накіраваць на зборы ў войска. На якой такой падставе, паводле якога закона чалавека могуць узяць, там не алкоголика, чиновника, как заявлено, снять с працы и послать у войска. Господа редактор, иногда не до законов. Мы ж ведаем, гэта той закон, які сёння дзейнічае ў Беларусі, закон у двукоссі, да? А галоўны закон гэта Лукашенко. Все, што ён сказаў, так і будзе рабіцца. Гэта метад яго кіравання, які ён выпрацаваў на працягу 32 гадоў. Гэта рэзалюцыі, гэта рэфераткі, залатыя, да? Рэфераткі, як казалі ў чыноўнікаў, бо там герб заўсёды быў пазалочаны. Да? Вось. І ён сваімі вуснымі распараджэннямі і пісьмовымі пазней можа даваць такія даручэнні, якія парушаюць законодаўства. Бо ёсць сістэма мабілізацыі, ёсць сістэма рэкрутавання ў войска. Да? Вот зараз, дарэчы, об'явлена чарговае рэкрутаванне да войска, да, тых, хто прызывы маецца на прызыў у войска. А тут Лукашенко стварыў тройкі, як у сталінскія часы, якія будуць на падставе уласнага меркавання старшыня райвыканкама, дырэктар калгасу і ваенкам вырашаць, хто добра працуе, а хто дрэнна працуе. Я думаю, гэта ж такі механізм звядзення асабістых рахункаў. Вось глядзіце, раней хтосьці ў беларускім грамадстве мог лічыць. Паглядзіце, ты, хто выйшаў на пратэст, здзейснілі памылку. Гэты па-за законам рашэнні тычыліся толькі тых, хто супраць Лукашэнкі выступіў. А зараз гэта будзе датычна ўсіх.
Это азначае, што гэтыя рэпрэсіі распаўсюджваюцца на ўсё беларускае грамадства. І заўтра кожны, нават хто не выходзіў з чырвона-белым сцягам, ці не сказаў слова, што ён супраць Лукашэнкі, кожны можа патрапіць у такую сітуацыю. І Лукашенко напружвае сітуацыю ў грамадстве. Таму нам трэба вельмі уважліва глядзець. Лукашенко, дарэчы, рэагуе на нашы каментары. Пагадзіцеся, да? Вось калі Белсат штосьці робіць, там нашы незалежныя СМІ, палітыкі кажуць, ён пазней нават па гэтай сітуацыі з узбекамі, да? Ён жа рэагуе. Ён фактычна вымушаны рэагаваць. Таму Лукашенко павінен разумець, што гэта можа мець агульнаграмадскія наступствы, калі ён не спыніцца. Бо ўсе чыноўнікі як па чарзе пачаў выступаць Хрэнін, Крутой, да, там, ваенкам Магілёўскай вобласці, усе пачалі расказваць, як яны, прабачце, у скоцкія умовы накіруюць тых, каго яны забяруць у войска на падставе рашэнняў гэтых троек. Яны сказалі, што вам там не будзе малінай, да, гэтае жыццё. То есть менавіта такі падыход. Вось ён так падыходзіць да людзей, як да рабоў. Ну вот агульная мілітарызацыя краіны, якая ідзе апошнія гады, яны мяняюць законы, яны беруць там людзей, все больш войска, которых раней там з астмай, з іншымі хваробамі не бралі. Гэта все адбываецца. Гэта мілітарызацыя, па-вашаму, мае на мэце менавіта нейкія канкрэтныя вот сённяшнія мэты, звязаныя з вайной супраць Украіны? Ці гэта все-таки такая агульная стратэгія кіравання грамадствам вось праз пагрозу гвалта, праз пагрозу арміі, калі вся краіна становіцца такім ваенным лагерем, бо паўсюль ворагі? Я згодны з вами, але ёсць такі выраз, які Лукашенко так само часто выкарыстоўвае: «Если хочешь мира, готовься к войне». Але ён мае іншае значэнне. «Если хочешь мира, готовься к войне» — гэта значыцца, ты будуеш армію, калі патэнцыйны агрэсар не будзе хацець, бо будзе разумець, што калі ты зробіш агрэсію, то будзе адказ вельмі моцны. Лукашенко рыхтуецца да вайны, бо ён разумее, што ў нейкі момант яе будзе немагчымым пазбегнуць для яго. Бо націск з боку Расійскай Федэрацыі ў нейкі момант можа перасіліць яго магчымасці блакаваць уключэнне Беларусі ў вайну. Таму Лукашенко ніколі не быў так падрыхтаваны да вайны, як сёння. І гэта на заканадаўчым узроўні зменена ўсё. Сістэма мабілізацыі, магчымасць папераджальных удараў па тэрыторыі замежных краін, накіраванне ўзброеных сіл у Беларусь за мяжу. Гэтага не было. Пазбаўленасць нейтральнага статуса, магчымасць размяшчэння ядзернай зброі, набыццё ўзбраенняў, да, стварэнне дадатковых акругаў военных, паўднёвая военная акруга. Это сістэма праверка паветранай небяспекі. Да? То есть гэта Лукашенко сістэмна, метадычна і вучэнні. Паглядзіце, нават гэты год пачаліся ў студзені, яны же не перапыняюцца. Зараз ідуць вучэнні ў Маларыцкім і ў Драгічыцкім раёне Брэскай вобласці. Да гэта былі ў Гродзенскай вобласці. Да гэта мы бачылі вучэнні баявога выкарыстання ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі. Да гэтага мы бачылі вучэнні ў заходняй акрузе, да, вайсковай. Вучэнне студзень, внезапная праверка боегатоўнасці ўзброеных сілаў Беларусі. Пастаянныя вучэнні. Чалавек, ён фактычна рыхтуецца да гэтай вайны. Ён яе не хоча, але ён разумее, што ў нейкі момант ён не сможа сказаць «не». І одно пытанне, яшчэ можа не звязана з нашай галоўнай тэмай, але оно так прагучала даволі гучна за апошнія дні. Это калі беларускі бок апублікаваў некае дзіўнае паведамленне о падрыхтоўцы замаху на дзяцей беларускай актывісты Польшы. І вось паведаміў, маўляў, мы глядзіце, папярэджваем Польшу пра такія пагрозы. Што гэта было? Это яны так спрабуюць злагодзіць адносіны з Варшавай, ці это больш падобна на нейкую інфармацыйную правакацыю, ці сапраўды яны такім чынам хочуць неяк сказаць: глядзіце, мы ж вам дапамагаем? Ну, па-першае, мы бачым сёння, што, на жаль, павялічваецца праблема, звязаная з атрыманнем міжнароднай абароны на тэрыторыі Польшы. І гэта удар менавіта ў гэты бок. Паказаць, што беларусы, якія тут знаходзяцца, яны злачынцы. І Польша не павінна даваць нам статус міжнароднай абароны. Па-другое, паказаць крызіс, канфліктнасць унутры дэмакратычных сілаў і беларускае грамадства, якое пражывае ў Польшы. Глядзіце, самі беларусы хочуць забіваць саміх жа беларусаў, нават лідараў беларускіх. Да? Паказаць, што польскім спецслужбам, што без нас вы не вырашыце праблемы бяспекі, што мы маем агентаў у асяроддзі дэмакратычных сіл. Да, но але гэта ўмяшальніцтва ва ўнутраныя справы гэтай дзяржавы. І тут, конечно, такі пасыл галоўны. Мы хочам з вами супрацоўнічаць. Але я думаю, што ў падтэксце шмат людзей прызнана экстрэмістамі, тэрарыстамі. Вы давайце нам.
экстрэмістаў і тэрарыстаў, бо яны злачынцы. Я думаю, што гэта ўжо ігра гульня ў доўгую, каб пазней патрабаваць вяртаць тых, хто імі прызнаны тэрарыстамі і экстрэмістамі. Вы заняліся гэтай тэмай, але ці ўдалося вам даведацца, можа быць, хаця бы, калі вы не можаце нам сказаць гэта прозвішча, то ці вы ведаеце яго? Я маю, разуменне, хто гэта можа быць. Я не магу сказаць, што ведаю ці не ведаю, але я ўсё ж таки дапушаю і ведаю патэнцыйна, хто гэта можа быць гэтай асобай. Ці гэта вот эту аперацыю, скажем, вы больш успрымаеце як інфармацыйную, менавіта, як зараз ІФСО называюць такую аперацыю прапагандысцкую, ці сапраўды можа дайсці да такіх рэчаў, як рэальны тэракт? Я думаю, што нашым абавязкам з'яўляецца зараз інфармаваць польскі бок, міністра ўнутраных спраў, міністра па пытаннях бяспекі і міністэрства замежных спраў аб тым, што гэта гульня. Бо менавіта за апошнія тыдні мы атрымалі вельмі шмат інфармацыі, што ў адносінах да родных і, адпаведна, да чальцоў дэмакратычных сілаў розных інстытутаў ажыццяўляюцца дзеянні, звязаныя з вербоўкай, патэнцыйнай вербоўкай. То есть гэта ўсё экстратэрыяльныя злачынствы. З аднаго боку, КДБ спрабуе здзяйсняць злачынствы на тэрыторыі суседняй дзяржавы, а з другого боку яна паказвае, глядзіце, мы раскрываем вам злачынствы, мы даем вам факты, калі хтосьці кагосьці хацеў забіць. Гэта гульня. Гэта абсалютная гульня, я думаю, павінны пра гэта расказваць, бо аб'ём, маштаб экстратэрыяльных злачынстваў супраць беларусаў, якія пражываюць у Европе, а асабліва ў Польшы, беспрэцэдэнтны. Дзякуй вялікі за ваши цікавыя адказы, за тлумачэнне сітуацыі. Сёння госцем студыі Белсат был Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення. Да наступнай тэмы. Следчы камітэт Беларусі абвясціў пра ўзмацненне кантролю за сацыяльнымі сеткамі. Пасля таго, як краіне адмянілі свабоду слова і выказванняў, інтэрнэт застаўся адной з нешматлікіх пляцовак для спробаў грамадскага абмеркавання. Закрываць соцсеткі як Расіі ўлады Беларусі пакуль не збіраюцца, разумеючы негатыўныя наступствы гэтага шляху. Замест гэтага пагражаюць усё большымі пакараннямі за допісы і каментары. Юлія Цяльпук працягне. Думайце, што пішаце. Силовики и пропагандисты робят суворые вочи, перастерегаючи користальников соцсеток. Уже есть лица установленные, кого задерживали и привлекали к уголовной ответственности за публикации. Опять же, перечень конкретный, за который привлекали, мы называли это разжигание социальной вражды и розни, это заведомо ложные сообщения об опасности. Следчий комитет и милиция взялись за вызначение межаў дазволенага у социальных сетках. Пагражаюць людзям адказнасцю за аплёткі, цкаванне, неабгрунтаваныя скаргі на дзяржаўныя органы і так званы дэструктыў. Як прыклад апошняга згадалі травеньскую публікацыю флагштоку пра крымінальную справу супраць экс-кіраўніка гомельскага гарвыканкаму, якую следчы камітэт зняпраўдзіў. То, что касается деструктива, то, что касается экстремизма, мы же прекрасно понимаем с вами, что он уже не будет писать отсюда, потому что он прекрасно понимает, что ему через час, через два Губопик постучится в двери, заберет и отдаст уже потом дальше в Следственный комитет. Милиция! Силовики раней неаднойчы дэманстравалі такія затрыманні зламаннем дзвярэй і выкручваннем рук. Новыя пагрозы для дзяржавы, скаргі людзей на сістэму. Напрыклад, на прагнілыя трубы ў сутарэннях дамоў, хранічна разбітыя дарогі, Витебской области, точнее. Нізкія заробкі ва ўсіх галінах эканомікі. Днямі мянчанка ў тык-току потрапила адразу ў две балючыя тэмы. Диво, что все уезжают за границу подрабатывать, зарабатывать, потому что здесь просто тупо нет работы. Пад яе відэа сотні каментароў людзей з падобным досведам, якія думаюць, што сярэдні заробак 3000 рублёў хутчэй выключэнне, чым сярэднестатыстычная з'ява. Скардзіцца пачала і апошняя надзея беларускага рынку працы мігранты. Яны прапануюць $500, але харчаванне і пражыванне за наш кошт. Калі адмінусаваць усе выдаткі, на руках застаецца $200. Ва Узбекістане мы зарабляем больш. Розгалас прымусіў рэагаваць Лукашэнку, які сам запрашаў замежных рабочих. Не только чтобы заработать деньги и зарплату получить хорошую, а произвести мясо-молоко. У присвеченным соцсеткам ток-шоу пропагандистка поставила пытанне. Чем вот это явление в социальных сетях не такой вариант саботажа и террора?
Прытым яшчэ нядаўна сам узурпатар заявіў, што чытае TikTok, каб даведвацца пра сацыяльныя праблемы ад людзей, а не ад сваіх рэгіянальных прызначэнцаў. Дзяржтэлебачанне зразумела гэта як сігнал, стварыла адмысловую праграму з разборам людскіх скаргаў. В понедельник дойдет до Лукашенко. Пошло такое количество жалоб и такой огромный поток претензий, что власть не справляется с этим. То ли они действительно в это верили, то ли они сами себя убедили в том, что то, что было раньше в 2020 году, это какой-нибудь Запад придумал. А у нас вообще нет проблем, потому что, может быть, они живут в каком-то своем пузыре. И когда они столкнулись с реальностью, осознали, что дело пахнет керосином. И вспомнили, что у них есть хороший, добрый инструмент – палка и уголовные дела. Паводле ацэнак Data Reportal, рэкламны ахоп тыктоку ў Беларусі па выніках мінулага года склаў 7 мільёнаў 600 тысячаў. Гэта самая вялікая сацыяльная платформа ў краіне з аккаунтамі 18+. На дзяржаўным ТБ прогучала яшчэ большая лічба. 8,5 миллионов человек у нас подписано. Я всегда говорю, вот эти 8,5 миллионов подписчиков переведем и скажем 8,5 миллионов избирателей. За тыктокам у рэйтынгу ідуць іншыя мільённікі. YouTube, Telegram, Instagram, УКонтакте. Далей адносна бяспечны для ўладаў LinkedIn і аднакласнікі, з якіх паступова сыходзіць аўдыторыя. А вось за імі Threads 700 тысячамі, які ахоўнікі рэжыму называюць найбольш зацятаю меншасцю і абяцаюць кантраляваць нароўні з тыктокам. Змагар за захаванне рэжыму Григорий Заронак прапануе радыкальныя захады. Сейчас там, например, это всем трэцам сваливают Сырского и голосуют за Федорова. То есть это такой... Его надо... Я вот честно скажу, мы к этому придем, что трэц надо уже блокировать. Это просто тупо ботаферма, это тупо... Там бесполезно что-то делать, там бесполезно нам проводить государственную политику. Раней Азаронак хваліў Расею за запавольванне і блакаванне платформаў, у якіх спецслужбы не ў стане кантраляваць. Пры гэтым відавочна, што прапаноўваць блакаваць TikTok ніякі Азаронак не асмеліцца. Бо гэта кітайская платформа і вялікі кітайскі брат гэтага не ўхваліць. А вось прапагандыст Егор Тур думае инакш. Нельзя бороться с какой-то социальной сетью. Это все равно борьба с симптомом. Проблема немножко в другом. Корень зла – это желание части наших людей, не только наших вообще в мире, хайповать на пустом месте. Тур заклікае сілавікоў паказаць рэальныя затрыманні і суды. З разлікам, што пісаць лішняе ў соцсетках стане менш ахвочых. Сілавікі і ўлады ўвогуле для сябе зрабілі высновы з 2020 года, таму што тады сацыяльныя сеткі, той же Telegram, яны сталі такім магутным сродкам мабілізацыі, палітычнай мабілізацыі мас, каардынацыі дзеянняў, самаарганізацыі. І вось гэта засечка ў мазгах людзей у пагонах, у мозгах силовиков застаецца. Зацісканне свабоды выказвання ў інтэрнэце можа прывесці да сацыяльнага выбуху, мяркуе блогер Артём Шапараў. Сістэма спрабуе трымаць руку на пульсе і актыўна прысутнічаць на гэтых пляцоўках. Юлія Цельпук, Белсат. Ну і зараз гэтую тэму мы абмяркуем з палітычным і медыааналітыкам Паўлюком Быковскім, які ўжо ў нашай студыі. Прывітанне. Вітаю вас. Дзякуй, што далучыліся, хаця тэма, такая, скажем, непростая, паколькі, здаецца, улады весь час пасоўваюць гэтай чырвонай лініі для беларусаў. Раней ўжо, пасля 2020 года паступова стала проста вельмі незаконна і страшна крытыкаваць палітыку, за гэта можна сесці. Потым уже нельга стала крытыкаваць чыноўнікаў. Ці дойдуць яны таго, што будуць нейкім чынам пагражаць беларусам за крытыку, умоўна скажем, дворнікаў і дарожнікаў? Глядзіце, насамрэч не все ведаюць, што крытыкаваць страшна. Для гэтага трэба быць пагружаным у нацыянальныя незалежныя медыа, мясцовыя медыа, якія пра гэта могуць расказаць. Ёсць важная функцыя для любой дзяржавы, зваротная сувязь з грамадствам, і гэтую сувязь атрымліваюць і праз выбары, і праз сустрэчы з грамадзянамі, з пісьма ў газеты, выхады на тэлебачанне, у тым ліку сацыяльныя сеткі. У Беларусі, з-за таго, што няма нармальнай выбарчай сістэмы, ёсць імітацыя яе, то з аднаго боку кажуць, што ёсць народны, быццам бы прэзідэнт, народная ўлада, але разам з тым крытыкаваць все больш
забараняюць, і апошнімі аддушинамі застаюцца тыя сацыяльныя сеткі, дзе можна выказацца. І на сённяшні момант аказалася такая цікавая штука. Сапраўды папулярны TikTok і малапапулярны Threads, але ў Threads сабраліся людзі, якія раней былі карыстальнікамі іншых сацыяльных сетак, тых, хто не вельмі цікавіўся палітыкай. І раптам яны атрымалі для сябе новую сетку, дзе можна выказацца пісьмова. І там яны пачалі это гаварыць. І вось у іх няма досведа пераследу за крытыку, і яны радыя выказацца. Таму у адным месцы мы бачым людзі, якіх проста вялікая сацыяльная сетка намнога ахоплівае, таму прыцягвае людзей, якія гатовы выказацца, а тут людзі, якія, ну так мовіць, не напужаныя. І там мы бачым эфект і зваротную сувязь, і крытыку, і кіраўнікі дзяржавы спрабуюць на это рэагаваць. Вось у вашым сюжэце было, што яны папрасілі пісаць, звяртацца ў TikTok. Панядзельнік дойдзе да Лукашэнка. Так, і яны сапраўды зрабілі перадачу, у якой яны займаліся дэканструкцыяй, містыфікацыяй, можа быць, разбіралі, што все, хто там скардзяцца, все не маюць рацыі. У іх все нешта не так было. А вось цалкам заткнуць эту дзірку, ну тут Тур мае рацыю немагчыма, бо это барацьба з сімптомамі, але тое, што ён прапануе, напужаць людзей, это таксама не вырашэнне сітуацыі, бо людзі скардзяцца не таму, што ім так захацелася выдумаць праблемы. Людзі скардзяцца таму, што іх ёсць праблемы, і праблемы трэба вырашаць. То, што Тур так кажа, вы упэўнены, што гэта все-таки генеральная лінія, і яна канчаткова перамагла, што соцсеткі не трэба зачыняць. Памятаем, калі YouTube адмяніў, скасаваў усе всялякія каналы прапагандысцкія, то беларускія прапагандысты вельмі актыўна абмяркоўвалі, што трэба адмяніць Беларусі YouTube, ну але вышэйшае начальство сказала ім, што не трэба рабіць. Гэта, скажем так, у іх хапае мазгоў на это, ці гэта все-таки хістаецца, і кожны раз пад уплывам, можа быць, той жа Расіі гэта можа змяніцца? Ну, глядзіце, калі мы арыентуемся на то, што сказалі прапагандысты, то мы можам трапіць у сітуацыю, ім ніхто не даводзіў, якое будзе прынятае рашэнне. Яны самі па інерцыі, па таму накатанай калеі, у якой яны знаходзяцца, нешта выдумляюць і кажуць, ну, за гэта іх ніхто не пакарае, яны ахраніцелі. Але з пункту гледжання захавання рэжыма, у прынцыпе, вядома, што калі зачыніць сервіс Google у Беларусі, ну, абрынецца не толькі YouTube, абрынецца не толькі гэта, але і мабільная сувязь у нас на андроідах у значнай часткі насельніцтва. Сацыяльныя, банкаўскія структуры, всё гэта. Так, шмат што знаходзіцца на серверах Google, і прылічыць, якія будуць наступствы, ну, не зусім магчыма. З другого боку, калі казаць пра тое, што людзі раптам перастануць пісаць, ну, гэта таксама неверагодна. Таму хутчэй трэба, ну, з іх пункту гледжання стварыць сітуацыю кантраляванага выхада, дзе імітуюцца людзі, якія звяртаюцца, можа быць, з дробнымі праблемамі, якія можна вырашыць, і пахваліцца тым, што вырашылі, а вось нейкія вялікія праблемы іх адносяць да палітыкі і забараняюць на эту тэму гаварыць. Таму у нас ёсць і змены, у тым ліку, заканадаўства аб зваротах грамадзянаў пра тое, што а давайце, каб не было там дыскрэдытацыі дзяржавы і гэтак далей, мы вас можам пакараць. Я сапраўды в гэтай, ну, адносна новай, адносна іншых сеткі Threads часам бачу такія дыскусіі і бачу, што людзі з Беларусі, і мне часам за іх страшна. Вось у силовиков еще не дошли руки. Это адносна новая, вельмі хутка растучая сетка. И, ну, ваш, скажем, прогноз с пункту гледжання анализу. Паколькі забараняць яны вырашылі не рабіць, то яны будуць, ну, нейкія адзіночныя, там, такія публічныя устраивать, ну, пакаранні, мне здаецца, так? Вот як ёсць тэатр бяспекі ў аэрапортах, нам паказваюць, як нас правяраюць, і мы мусім быць спакойныя, што нейкі тэрарыст ніякую бомбу на борт не правядзе. Хаця па-сапраўднаму, тое, што робіцца для абароны нас на борце самалёта, робіцца небачным. Не толькі гэтыя крокі, і яны не самыя важныя. То і вот тут у нас тэатр такі прапагандысцкі, каб усіх напужаць, што гэта будзе, і каб людзі, ну, не наважыліся звяртацца. Сапраўды гэта можа і спрацаваць у нейкай ступені, але не да канца, бо ніколі немагчыма дагрукацца да вот гэтых неангажаваных людзей, якія, а мы палітыкай не цікавімся, адпаведна, мы не цікавімся палітыкай, мы не ведаем, што это страшна. І, адпаведна, калі... Пакуль нехта не прыйдзе і не пакажа, што это страшна. Але чаму страшна сказаць, што дворнік кепска працуе? Чаму страшна сказаць, што лямпачкі пабітыя ў пад'ездзе?
там дах працякае ці штосьці падобнае. Гэта тое, што было і за савецкім часам дазволена. Пра гэта звярталіся да дэпутатаў, да нейкіх уладаў, да компарты. І нават казалі, мы не пойдзем галасаваць на выбары, пакуль не вырашым нашу праблему. І праблема часта вырашалася. Не заўсёды, але былі такія прыклады. А вот сёння поўнасцю пазбавіцца вот этой вот функцыі, чтобы людзі паскардзіліся, прыцягнулі увагу да праблемы і вырашылі яе такім чынам, немагчыма. Ну вот зараз казала прапагандыстка вариант саботажа и террора. Так она назвала просто даволі невинные комменты в соцсетках, скаргу на нейкія літаральна побытавыя недахопы. Ну так, яна дыскрэдытуе гэтыя звароты, але гэта не значыць, што яе пачуюць. Бо тая аўдыторыя, якая, допустим, з Інстаграма прыйшла в Threads, яна хутчэй за ўсё так і не глядзіць беларускае тэлебачанне, хутчэй за ўсё не вельмі цікавіцца, у тым ліку і незалежнымі СМІ, і ў выніку не трапіць ні напрямую праз прапагандысцкую машыну, ні праз люстэрка незалежных СМІ, якія расказваюць пра праблемы. Адпаведна, гэтыя людзі доўга будуць заставацца непужанымі, пакуль сапраўды хваля па сарафаннаму, што называецца, радыё, не дойдзе да іх, што гэта рабіць небяспечна. Але вось небяспечна скардзіцца менавіта на дах, который працякае, ці на дворніка, ці на што? На все немагчыма. Цяжка мяжу усталяваць. Ну так, і паколькі этой мяжы немагчыма усталяваць па-сапраўднаму, то будзе нейкая кампанейшчына, пакажуць нам, што кагосьці прыцягнулі да ўвагі, прапагандысты пра гэта раскажуць, мы ў чарговы раз знойдзем прыклады таго, што парушаюцца правы чалавека, а вось гэтыя людзі, которые, уласна кажучы, хацелі паскардзіцца на свае праблемы, ім давядзецца скардзіцца. А по-вашаму, ці пойдуць прапагандысты, ці, скажем, вся дзяржаўная машына вось у гэтай соцсеткі, бо мы бачым, як гэта адбываецца, там раней не было яшчэ, там 3-4 гады назад, зараз в YouTube абавязкова на кожны незалежную прэсу з'явяцца некалькі боты, якія кажуць, вось тут здраднікі, траля-траля і гэтак далей. Ці яны будуць больш актыўна выкарыстоўваць, вось як это в савецкі час называлось, контрпрапаганду такую? Сваё уздзеянне на то, што яны лічаць дэструктыўным уздзеяннем, яны будуць рабіць. Бо гэта і тэхнічна зараз даволі нескладана. Можна карыстацца алгарытмамі, можна пісаць, выкарыстоўваць там ліку штучны інтэлект. Можна мець нейкую частку людзей, якія атрымліваюць за гэта заробак, а ёсць і ідэйныя, которые гатовы далучыцца. Гэта все ёсць, але гэта не дае такога эфекту, бо яны вядуць гэта змаганне не прапануючы новыя аргументы, а толькі або засмечваючы прастору, каб людзям было неёмка прысутнічаць у каментарах, бо там будуць усе сварыцца, а можа быць, мне непрыемна, калі там матам лаюцца, адзін аднаго абражаюць. Або яны проста дабіваюцца таго, што дасылаюць страйкі на Ютубе, а гэта відэа быццам бы парушаныя правы, або парушаныя правілы супольнасці, або яшчэ штосьці і так далей. І гэта таксама інструмент. Але все, гэта, як той казаў класік, вушэй асліных мала, каб сонца засланіць. Сонца народнай, так скажем, актыўнасці гэта не заслоніць. Неважна, праз якія праявы, пра якое сацыяльнае асяроддзе это будзе рабіцца, але будзе рабіцца. Но яны ж абавязаны весці гэтую, скажем, палітычную барацьбу. Ці яны іх таксама там на нарадах крытыкуюць, што яны жывуць сваёй, так сказаць, бурбалцы, што тэлебачанне то не глядзяць. Яны будуць імкнуцца, скажем, сваю павестку, што называецца, укараняць на все гэтыя сацыяльныя сеткі, там ствараць аккаунты, ставіць свае матэрыялы і так далей. Яшчэ до 2020 года былі ў тым асяроддзе людзі, которые казалі, што трэба весці змаганне там, дзе ёсць аўдыторыя. На роўных. Там, дзе ёсць аўдыторыя. Без губазіка. Там, дзе ёсць аўдыторыя, то бок і ў сацыяльных сетках і інтэрнэтах. Але Лукашенко не верыў в інтэрнэт, ён казаў галоўнае тэлебачанне. А вось пасля 2020 года, пры разборе памылак 2020 года, ўсё ж такі акцэнт на то, што і тут трэба працаваць актыўна, з'явіўся большы, і актыўнасць это праяўляецца. Іншае пытанне, што вот мы бачылі, яны не могуць атрымаць перамогу на Ютубе, і у тым ліку некаторыя каналы адтуль удаляюць.
яны мусяць стрымліваць сябе, як той азарёнак, які спачатку з шыбеніцай быў у сваёй перадачы. Азарёнак себе стрымлівае? Так, ён, каб прысутнічаць на Ютубе, тое, што прысутнічае в эфіры дзяржаўнага тэлебачання, в яго аўтарскай перадачы, не ўсё з гэтага прысутнічае на YouTube-канале, бо гэта будзе парушэнне правілаў супольнасці. Адпаведна, так оно атрымліваецца не зусім зручна ім працаваць у гэтым асяроддзі. Але самае галоўнае, тут важна супрацьпаставіць адной альтэрнатыве іншую альтэрнатыву. І калі ёсць людзі, якія маюць аргументы, яны мусяць прадставіць аргументы. Ну, а сёння мы бачым, яны дэструктыўныя, яны выдумляюць, у вас дах не працякае, у вас вуліцу добра прыбіраюць, вам заробак плацяць і так далей. Ну, мы же ведаем, што з намі адбываецца лепей, чым тыя прапагандысты, якія сядзяць у тэлебачанні. Дзякуй вялікі. Павлюк Буковскі, палітычны і медыааналітык, сёння тлумачыў, ці сапраўды, як трэба ўспрымаць гэтыя пагрозы сілавікоў караць за выступы і допісы в сацыяльных сетках. Што ж, наступная тэма нашага эфіра. Неўступныя балы вырашаюць кваліфікацыю будучых лекараў. Спужаліся канкурэнцыі, таму і конкурс сёлета меншы. На гэтым тыдні вось такімі словамі беларускай прапаганды было вельмі шмат працы. Пасля першых вынікаў уступнай кампаніі беларусы в соцсетках пачалі выказваць моцнае здзіўленне падзеннем прахадных балаў ды конкурсаў у медычныя універсітэты. Самі ВНУ пачалі апраўдвацца, маніпулюючы лічбамі. У статыстычнай эквілібрыстыцы чыноўнікаў і прапагандыстаў паспрабаваў разбірацца Антон Бяздольны. Как бы не анонсировали в деструктивных каналах недоборы, конкурс вырос и состоялся. Увесь тыдзень дзяржаўныя СМИ старанна пераконвалі насельніцтва краіны. З уступнай кампаніяй ніякіх праблемаў няма. Тем более это не говорит о том, что уровень знаний становится ниже. Во-первых, не баллы при поступлении в ВУЗ определяют уровень медика, а полученные знания во время учебы и практика. Яны ж разам з чыноўнікамі ад адукацыі пераконвалі, баллы высокие, охвочих еще больше, чем летось. Особенность этой вступительной кампании заключается в следующем. Если в прошлом году у нас было 80% целевых мест от общего плана приема, то в этом году количество целевых мест снизилось до 65% в среднем по нашему университету. Соответственно, значительно увеличилось количество бюджетных мест. Падение проходных баллов ректор Гарадзенскага медуніверсітэту Ігор Жук апраўдваў павышэннем набору на бюджет пасля адмены платнага навучання. У параўнанні з мінулай уступнай кампаніяй упаў і конкурс на бюджет з 1,8 до 1,4 чалавека на месца. Не лепшую была сітуацыя і ў галоўным медычным ВНУ краіны, беларускім дзяржаўным медуніверсітэце. Там на асобных спецыяльнасцях прахадныя балы ўпалі на 100. Дык што гэта, я ў гэтым годзе мог у медычны паступіць? Падобна, у гэтым годзе туды маглі паступіць літаральна ўсе. Нешта страшна стала. З такімі баламі каго яны змогуць вылічыць? З такімі баламі ў мой час паступалі ў медкаледжы. А вось Гомельскі медыцынскі універсітэт пакуль вынікі уступнай кампаніі не апублікаваў. Праз гарадскія дзяржаўныя СМИ ён толькі паведаміў пра высокія прахадныя балы і конкурс, але ў якасці прыкладу прывялі сярэдні бал атэстата, а не агульны, разам з вынікам цэнтралізаваных экзаменаў. По отношению к медицинским специальностям со стороны потребителя образовательных услуг, со стороны граждан всегда был очень большой спрос на эти виды специальностей, был всегда очень большой конкурс. И я думаю, что этот спрос на эту услугу не уменьшился ни в коей степени, да, а просто вот эта обстановка и процедура, через которую это приходится поступать, она не задает привлекательности. На немедычных спецыяльнасцях ситуация была больш спакойная. Рэвалюцыйных зменаў, кшталту адмены платных месцаў сёлета не было. Тым не менш у соцсетках з'яўляліся незадаволены абітурыенты і іх бацькі. Яны скардзіліся, што зрабіцца студэнтам складана праз вялікую колькасць мэтавікаў, алімпіяднікаў ды іншых ільготнікаў. Давялося і тут подключать пропаганду. Целевики, различные льготники, ребята обычные, только 4 человека набирают. Поправим девушку, у целевиков свой
конкурс. Такая возможность есть у всей молодежи. Аднак вынікі ўступнай кампаніі на бюджэтную форму пацвярджаюць перасцярогі бацькоў. Паводле рэктара БДУ Андрэя Караля, сёлета значна вырасла колькасць пераможцаў алімпіядаў ды медалістаў, а колькасць рэкамендаваных да залічэння без экзаменаў вырасла больш чым на 130 чалавек. Акрамя таго, падраслі прахадныя балы і конкурсы на малазапатрабаваныя раней спецыяльнасці. Да прыкладу, на матэматыку прахадны бал вырас больш чым на 100 балаў. Я думаю, тут скорее нет, потому что есть некий спрос на рынке труда, да, потому что есть перспективы, определяющие общими глобальными тенденциями в мире. Да, то есть есть развитие новых технологий, там требуется вот именно такого рода квалификации, поэтому, скорее всего, потребитель избирает, руководствуется именно этими представлениями, а не представлениями о том, что там какое-то высокое качество образования. Сельскагаспадарчыя ВНУ, якіх штогод назіраецца недахоп абітурыентаў, залічэнне на бюджэт правядуць толькі на наступным тыдні. Гэтыя навучальныя установы традыцыйна прымаюць дакументы на 2 дні даўжэй за астатнія універсітэты. Каб павысіць попыт на сельгас-спецыяльнасці, сёлета для мэтавікаў нават адмянілі уступныя іспыты. Антон Бяздольны, Белсат. І зараз гэтую тэму мы абмяркуем з госцем нашай сённяшняй праграмы, намеснік прадстаўніка ў нацыянальным адражэнні ў аб'яднаным пераходным кабінеце Андрей Лаўрухін. Андрей, добрый вечар. Добрый вечар. Добрый вечар. Можа быць, перш чым да нейкіх глобальных пытанняў, вот першае, што і мяне зачапіла, і можа многіх быць чапляе, гэта менавіта дадзеныя па паступленню ў медыцынскія універсітэты, паколькі заўсёды ў Беларусі, да і ва ўсіх краінах гэта заўсёды была і вельмі прэстыжная праца. Не так уж мала зараз Беларусі медыкам і плацяць паводле беларускіх параметраў параўнанні з іншымі прафесіямі. І заўсёды был вельмі вялікі конкурс на гэта, на медыка. Што зараз здарылася? Чаму мы бачым такі абвал конкурсу менавіта в медычныя факультэты? Ну, шчыра кажучы, трэба даследаваць гэтае пытанне, але папярэдне, на мой погляд, все ж таки вось гэтая працэдура размеркавання, значыцца, якая асабліва для мэтавікоў, колькасць якіх значна пабольшылася, ну, больш чым у 3 разы з 22-го года колькасць мэтавікоў на медычным, дарэчы, таксама. І гэта, безумоўна, па-перш, вось як ужо кажуць самі абітурыенты, значыцца, матывацыю зніжае, бо, значыцца, адчуванне у абітурыентаў таксама ёсць такое, што там адны мэтавікі, алімпіяднікі, гэтак далей. Але галоўнае, канешне, гэта размеркаванне. Я лічу, што вось тыя, хто ўжо быў размеркаваны на доўгія тэрміны, значыцца, мэтавікі 5 гадоў, бюджэтнікі 2 гады, мэтавікоў могуць і на 7 гадоў, там у залежнасці ад спецыяльнасці, як там будзе, але 5 вось мінімум. І гэта людзі, якія ўжо працавалі на гэтых месцах, бачылі, што яны атрымалі за працоўныя месцы, што гэта бесперспектыўна, што гэта тупік для самарэалізацыі, што, у прынцыпе, ну, як вось такія акадэмічнае рабства такое, да, вось, дзе адпрацоўваюць як баршчыну гэтую дзяржаўную, і водгукі пайшлі. Яны дайшлі вось пасля таго, як, таму што вось менавіта з 22-го года гэта, ну, лічыце, вось 4 гады бакалаўрэат, значыцца, вось з 22-го года такая працэдура пачала масава вось уводзіцца ў вышэйшую установу. І вось выйшлі тыя, хто пайшоў туды вучыцца, значыцца, з новымі тэрмінамі, з новымі абставінамі, з новымі срокамі і тэрмінамі вось размеркавання. Яны пачалі расказваць астатнім бацькам, што гэта за умовы, якія. І гэта, ну, ведаеце, медычная культура, медычная карпорацыя, гэта людзі, якія адзін аднаго ўсе ведаюць. Гэта такія сямейныя такія вось традыцыі, такія, дзе кожнага ведае. І ў гэтым сэнсе, канешне, гэта сарафаннае радыё, якое працуе, і кожны расказвае, якія
атрымоўвае заробкі, якія атрымоўвае умовы жыцця, Конечно, які атрымоўвае перспектывы. Чалавек паступае з нейкімі марамі, да, пра сваю медычную кар'еру, хутчэй за ўсё ў нейкім высокатэхналагічным шпіталі ў Менску, а яго пасля заканчэння медыцынскага універсітэта адпраўляюць, умоўна скажем, в райцэнтр, дзе на 5-7 гадоў, як вы правільна паведамілі, дзе, ну, скажем, мякка, мала падставаў для прафесійнага роста і дзе наўрад ці ёсць вельмі добрае абсталяванне. Конечно. Вот. І гэта, я лічу, гэта галоўная такая наша. Ну, безумоўна, тут, конечно, нельга і выключаць тую хвалю эміграцыі, якая была пасля 20-го года, якая працягваецца, дарэчы. Вось. І калі, конечно, вось многія врачы і сем'і ведаюць, якія заробкі атрымоўваюць у замежных краінах, еўрапейскіх краінах, у Польшы, напрыклад, дзе зусім іншыя і умовы працы, і заробкі, і перспектывы для самарэалізацыі, развіцця сваіх здольнасцяў. Гэта вельмі істотна для ўсіх людзей, для якіх жыццё каштоўна. Яно каштуе, і адукацыя, і кожны год, які вы амаль што, ну, вы наўпрост яго страцілі ў гэтых умовах і мусіце абмяжоўваць сябе і, в прынцыпе, звыкацца да таго, што вы будзеце нешчаснымі ў гэтых умовах, маленькіх гарадах, бесперспектыўных. Вось гэта, мне падаецца, галоўны чыннік таго, што і знізіліся конкурсы, і людзі наўпрост не ідуць туды, дзе гэта такая спецыяльнасць, якую пераўтварылі у вось ну, такую сапраўды рабства дзяржаўнае. Вось быць рабамі дзяржавы людзі не жадаюць, і гэта цалкам зразумела. Яшчэ одна лічба, якая прагучала в нашым матэрыяле пра тое, што сельскагаспадарчыя факультэты, скажем, ввогуле прымаюць уже без конкурса, без іспытаў. Мы памятаем, што яшчэ там в сярэдзіне 90-х доўгі час асноўныя кадры лукашэнкаўскай эліты, яны менавіта былі з гэтай галіны сельскагаспадарчай. Вось, доўгі час менавіта адтуль былі все кіраўнікі з Магілевскай обласці і сельскагаспадарчых інстытутаў. Што можна сказаць пра тое, што Лукашенко па-ранейшаму мае такі, скажем, любоў да гэтай менавіта галіны, а якія там кадры? Ну так, гэта красамоўна тое, што вы кажаце. Сапраўды, у прынцыпе, ведаеце, ёсць такія вось спецыяльнасці, якія заўжды запатрабаваныя. Значит, гэта медыкі, гэта выкладчыкі і аграрыі. І інжынеры. Ну, першая, самая большасць з усіх інжынераў. Значит, ну, калі інжынеры, медыкі нават, і часткова яшчэ там выкладчыкі нават, неяк там праз якія магчымасці падзарабіць акрамя галоўнага месца працы, то з аграрыямі тут, ну, сапраўды, гэта цяжкі труд. І тут увогуле, улічваючы тэхнічны ўзровень, які існуе зараз на вёскі, і увогуле там, дзе ідзе вельмі такі ў жорсткіх умовах барацьба за ўражай, гэта, канешне, такое выпрабаванне для тых, хто, ў прынцыпе, ну, бачыце, вось гэта, дарэчы, таксама такі паказчык, што вельмі шмат змянілася. Для Лукашэнкі гэта быў сапраўды такі, ну, нават, ну, калі не прэстыжны, але ж гэта, ну, такі нармальны, я б сказаў так, для яго ўзросту, калі яшчэ большая частка знаходзілася насельніцтва ў вёсцы, там прыехаць, атрымаўшы вышэйшую адукацыю ў вёску інжынерам ці нейкім там, значыцца, па якойсьці спецыяльнасці, гэта было прэстыжна, гэта было такое, ну, круто. Зараз мы бачым, што сапраўды пасля 70-х, сярэдзіны 70-х, калі большасць ужо апынулася ў гарадах насельніцтва і пачалася урбаністычны лад жыцця, і ў гэтым сэнсе трэба мець нейкія вельмі моцныя матывацыі, каб людзі маглі вярнуцца з горада ў дзярэўню ці ў нейкія і займацца гаспадаркай, сельскай гаспадаркай.
Гэта, ну, там павінны быць сапраўды альбо вельмі вялікія кошты, альбо магчымасці там неяк самарэалізавацца, адкрыць сваё, там, прыватнае нейкае прадпрыемства ці штосьці такое. А калі вас дасылаюць на такія вось прадпрыемства сельскагаспадарчыя, якія сводзяць канцы з канцамі, заўжды на прадбанкротным стане і нерэнтабельныя ўсе, то гэта, ну, такі аўрал які, да? Кожны дзень, кожны месяц, кожны год. І, в прынцыпе, гэта такая чорная дзіра, куды ўсё, значыць, улятаюць і грошы, і людзі. І вось быць, значыцца, жыць у гэтай чорнай дзіркі, гэта, ну, дакладна неўтульна. Ось. Асабліва тым беларусам, большасць з якіх ужо даўно жыве ў горадзе і звыкла да, ну, прыемных, комфортных, камфартабельных умоў жыцця. Вось з гэтым сапраўды такае выпрабаванне. Андрей, і акрамя таго, што вы ўжо згадалі, всім нам вядомы факт пра даволі масавую міграцыю пасля 2020 года, у абітурыентаў ёсць такая тэндэнцыя, як галасаванне нагамі, маецца на ўвазе то, што многія беларусы едуць вучыцца і на ўсход, і на захад. Прытым, тэндэнцыі апошніх гадоў паказваюць, што гэтыя суадносіны мяняюцца на карысць захада. Што вы можаце тут нам расказаць? Ну, я ведаю даследаванне, якое палітычная сфера зрабіла, і ў мяне наадварот. Я бачыў іх дадзеныя, яны трошачкі не ўлічваюць 25-26 год, а там спыняюцца трохі раней. І тая тэндэнцыя, калі большасць была ў Польшы, дарэчы, у параўнанні з Расіяй, на мой погляд, ну, гэта трошкі неадпаведная рэчаіснасці. Як мінімум да 25 год, вось за 26 мы яшчэ не ведаем лічбу ўсіх, яны з'явяцца пазней, але ў прынцыпе ўсё ж таки тут менавіта з прычыны і ў Польшы, дарэчы, вось гэтых, значыцца, умоў паступлення з вельмі высокімі моўнымі патрабаваннямі, калі патрэбна было здаваць ужо не толькі не ва ўніверсітэце, а вось тады была зменена у ліпені, здаецца мне, 25-го года змены зніклі з паступленнем, яны менавіта сталі чыннікам таго, што паступіла ў польскія вузы ўсё ж такі менш людзей, чым планавалася і чым было раней. Ось. Але ў прынцыпе, безумоўна, канешне, дзяржава ў Беларусі стварае такія ўмовы, калі моладзь бяжыць з дзяржавы і шукаюць магчымасці, канешне, найбольш перспектыўныя ў еўрапейскіх краінах. Ну, вось, калі нават гэтага не атрымоўваецца, то вось едуць у Расійскую Федэрацыю, хаця там для хлопцаў, дарэчы, ўжо небяспечна. Можа быць, з той прычыны, што ідзе вайна. І тут, ну, можа быць і небяспечна, таму што дроны прылятаюць, прабачце, у гарады. Але і там надалей, калі вы едзеце ў Расію, там працаўладкоўваецеся, зразумела, пачынаеце там жыць і думаеце аб тым, каб атрымаць жыхарства ці стаць грамадзянінам, нават, а гэта спрошчаныя працэдуры, то трэба рыхтавацца да таго, што вас могуць і забрыць, значыцца, мабілізаваць на вайну. Вось гэта ўжо такі чыннік, які, ну, з засцярогай беларусы ідуць у расійскія вузы. Хаця, безумоўна, тут умовы паступлення ў расійскім вузы все ж таки, як я бачу, зараз на ўзроўні дзяржаў больш прыемныя, чым, напрыклад, у Польшы. І ў гэтым вельмі істотна вось тое, на што мы заўжды звяртаем увагу нашых еўрапейскіх калег, што не трэба праіграваць за моладзь вось гэтую гонку. Пра сістэму адукацыі ў Беларусі і пра тыя змены, якія адбываюцца вось зараз летам падчас кампаніі паступлення, мы гаварылі з Андрэем Лаўрухінам, намеснікам прадстаўніка ў нацыянальным адражэнні ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Беларусь страціла адзін з найбольш яркіх і глыбокіх сваіх галасоў. У Варшаве прайшло развітанне са Святланаю Курс, аўтаркаю знакавай аповесці «Па што ідзеш, воўча». Сотні людзей прыйшлі ўшанаваць памяць пісьменніцы, чый прах неўзабаве адправіцца дадому на Любаншчыну ў Беларусь. На варшаўскай цырымоніі развітання пабываў Андрэй Сульжыц.
Цішыню на плошчы трох крыжоў у Варшаве праразае паўшэпт па-беларуску. Сюды, да касцёлу святога Александра, ідуць людзі, каб развітацца з пісьменніцаю Святланаю Курс. У руках сціплыя букеты. Родныя загадзя прасілі абмежаваць колькасць кветак і ўстрымацца ад фотаздымкаў. У гэтай просьбе уся Святлана з ейнаю непрэтэнцыёзнасцю і глыбінёю. Ёй было ўсяго 54 гады, апошні з якіх прайшоў у жорсткай і няроўнай барацьбе з анкалагічнаю хваробаю. 19 ліпеня Святланы, вядомай чытачам пад псеўданімам Ева Вежнавец, не стала. Перад смерцю пісьменніца папрасіла аб крэмацыі. Напярэдадні з ёй ужо развіталіся самыя блізкія, а сёння час для супольнага беларускага суму. Сусветную вядомасць і прызнанне ёй прынесла аповесць «Па што ідзеш, воўча». Ева Вежнавец здолела намаляваць Беларусь такою, сапраўдную, балючую, глыбокай і містычнаю, якой яе ведаюць толькі тыя, хто вырас на гэтай зямлі. З касцёлу людзі перайшлі да музею вольнай Беларусі, дзе адбылася грамадзянская паніхіда. Тут гучалі цёплыя ўспаміны і ціхія словы спачування. Адзін з найбольш кранальных фактаў гэтых сумных дзён, як беларусы адрэагавалі на бяду сям'і. Каб пахаваць Святлану ўдома, родным давялося ўзяць крэдыт на рэпатрыяцыю і афармленне дакументаў. Беларусам спатрэбілася менш за сотні, каб сабраць болей за патрэбныя 6000 еўраў. Пасля варшаўскай цырымоніі і афармлення ўсіх консульскіх дазволаў урна з прахам адправіцца праз мяжу. Беларуска з Любаншчыны, якая прайшла праз калектывы незалежных медыяў, эміграцыю, еўрапейскае прызнанне і цяжкую хваробу, вернецца дадому. Андрей Сульжыц, Белсат. Не толькі Святлану Курс страціла беларус на гэтым тыдні, пайшоў жыцця беларускі кінарэжысёр Юрій Хашчывацкі, аўтар больш як 30 кінафільмаў, самы вядомы з іх «Звычайны прэзідэнт». Рэжысёр сваіх інтэрв'ю неаднаразова казаў, што прыход Лукашэнкі да ўлады стаў для Беларусі трагедыяй і што менавіта Лукашэнка ёсць пагрозай незалежнасці краіны. Што ж, і пра трагедыі, і пра добрыя навіны вы заўсёды можаце даведацца з нашых эфіраў. Для вас в студыі сёння працаваў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.